У выніку злачынных дзеянняў ашуканцаў грамадзяне страцілі больш за 178 тысяч беларускіх рублёў. Па-ранейшаму адным з самых актуальных спосабаў выманьвання грашовых сродкаў у грамадзян застаецца продаж неіснуючых тавараў на гандлёвых пляцоўках у інтэрнэце. У выніку падману за тыдзень жыхары вобласці пазбавіліся звыш 25 тысяч рублёў. Больш за 2500 грамадзяне перадалі ашуканцам пад маркай набыцця тавараў на розных гандлёвых пляцоўках. Благодаря целенаправленной профилактической работе на территории Гомельской области удалось предотвратить хищение мошенниками у граждан более 180 тысяч белорусских рублей. Так, на мінулым тыдні, дзякуючы дзеянням супрацоўнікаў міліцыі, удалося прадухіліць матэрыяльную шкоду ў больш як 70 тысяч беларускіх рублёў. Праваахоўнікі раяць перад тым, як рабіць пакупкі ў інтэрнэце на гандлёвых пляцоўках, уважліва вывучаць рэквізіты адрасата і спосабы аплаты. Ні пад якой падставай не пераходзіць у іншыя месенджеры і па спасылках для здзяйснення плацяжу і афармлення дастаўкі.